Мінула 21 навіны на Белсаце. У сталіцы скончыліся апошнія рыхтаванні да афіцыйных урачыстасцяў з нагоды Дня незалежнасці. Выйсці на вуліцы ў чырвоны дзень календара заклікае і палітык Мікола Статкевіч. Праз вулічную актыўнасць прыхільнікаў пераменаў ён мае намер схіліць улады да дыялогу і правядзення свабодных выбараў у краіне. Акцыя вельмі патрэбная, таму што калі перастаем на іх ціснуць, яны зноў прыдумоўваюць новыя падаткі, новыя ціскі. Яна ўжо дзейнічае. Мы уже домоглися. Вызволены усе незаконно арыштаваныя маладыя людзі па справе патрыётаў. Акцыя Статкевіча запланаваная заўтра на 14-ю гадзіну на Кастрычніцкай плошчы. Палітык плануе о 13-й выйсці з дому разам з журналістамі, асцерагаючыся прэвентыўнага арышту, як было перад аб'яўленымі ім акцыямі на 25 сакавіка і 1 траўня. Калі плошча будзе закрыта, то я, нават не ведаючы пра гэта, я рэкамендую ўсім, заклікаю рухацца да Кастрычніцкай плошчы з захаду па праспекце, па праспекту Незалежнасці, з боку ГУМа і з боку універсама Цэнтральнай. Вялікай інфармацыйнай кампаніі напярэдадні акцыі не было, і меркаванні Менчукоў адносна таго, ці варта апазіцыі праводзіць акцыю ў Дзень незалежнасці, падзяліліся. Люди, я понимаю, что должны высказывать свое мнение, но понимаете, эти акции ни к чему хорошему не приводят. Я считаю, пусть поглядят на Украину и убедятся. Правильно, выражать свое мнение, это всегда хорошо. Да, я что... Правильно, да, есть чего протестовать. Я думаю, тут хватает. Треба. Чему? Ну, хочется. Чтобы альтернатива была, чтобы выбор какой-то был. Лучше жизнь. Как же иначе, да? Изменения, да, изменения, хочется изменения. Акцыя 3 ліпеня стане завяршальнай у палітычным календары гэтага паўгоддзя. Паводле назіральнікаў, вулічная актыўнасць адновіцца толькі ўвосень, калі скончыцца сезон адпачынкаў. Што ж да заўтрашніх падзеяў, наш тэлеканал з 13-й гадзіны распачне адмысловае 2-гадзіннае інфармацыйнае выданне, каб у жывым эфіры сачыць за падзеямі ў сталіцы. Аркась Несцярэнка, Белсат.